Уявіце, што перад спектаклем вам у далоні ўклалі б сэрца. Не жывое, вядома, але яно таксама б'ецца, таксама крохкае і магчыма нават, калі занадта моцна сціснуць яго далонямі, то яно спыніцца назусім. Матчатрыя. Хореаграфічны і аўдыёвізуальны перформанс Юі Кавагучы і мастака і рэжысёра Йосімаса Ісібасі. У 2010 годзе я пачала працаваць над гэтым праектам разам са сваімі калегамі, вучонымі з Японіі, у зусім іншай форме. Яны распрацавалі механізм для вымярэння сэрцабіцця. Наведвальнікі нашай майстэрні маглі самі памераць свой пульс. Тады я падумала, чаму б не зрабіць гэтага спектакль? Працы было шмат, але мне ўсё ж такі хацелася паспрабаваць. Ідэя з'явілася на аснове японскай чайнай цырымоніі. Яе філасофія – паглыбенне ў асаблівую атмасферу падчас цырымоніі, каб абстрагавацца ад руціны і мітусні. Ведаеце, сэрца першародны і самы важны орган у целе. Калі маці зацяжарвае, ён першым развіваецца ў дзіцяці. Сэрца пачынае біцца і не спыняецца на працягу ўсяго жыцця. Яно знаходзіць супакой толькі са смерцю чалавека. Адры – гэта перадсердзе, а матча – гарбата. Урачыстасць і няспешнасць чайнай цырымоніі злучаная з захапляльным танцам, які прымушае сэрца гледача і танцоркі біцца ўсё мацней. Нават фізічна глядач адчувае, якімі намаганнямі нараджаецца гэты палкі і выдатны танец, якая ступень самааддачы артысткі, вымераная ў сардэчных скарачэннях. Сіліконавае сэрца вібруе і дрыжыць. Гэтая дрыж, народжаная з электрычных імпульсаў, нагадвае нам, што танец Юі не проста відовішча, а жывая душа, якая даецца нам без астатку.